Strona 65, 65. Miłosierdziem Twoim, Panie, miłosierdziem wyślij nas.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Дорогие браты и сестры, протягиваем трыванне у октаве Великодня, и сегодня апошний день, другая неделя великодная, неделя Божьей милосердности, у якой Бог каже, что тая любовь, якую Ён объявляе праз свою смерть и воскрешение, любовь до человека, она так само мае яшчэ такое асаблівае вымярэнне, на назначанае милосердностью, на назначанае прабачэннем. Сёння праслаўляем Бога за Яго милосерднасць да свету і да кожнага чалавека. Святая мша, у якой мы ўдзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі ўсіх парафій. Богу буду даручаць кожнага з вас вашыя просьбы, клопаты, праблемы, а таксама радасці, якімі прагнеце дзяліцца з Панам Богом. Таксама будзем ахопліваць нашай малітвай усіх тых, хто не можа быць з намі, хворых, пакінутых, адзінокіх, і прасіць аб патрэбныя ласкі для кожнага. Таксама ў нашай супольнасці парафіяльнай сёння вялікая радасць, таму што праз сакрамент хросту да нашай супольнасці далучацца двух новых сябраў, якія сёння прымуць сакрамент святога хросту і стануць паўнапраўнымі удзельнікамі Христовага збаўлення і нашай парафіяльнай супольнасці. Дарагія бацькі, якія імёны вы выбралі для сваіх дзяцей? Чаго просіце ў касцёла Божага для сваіх дзяцей? Дарагія бацькі, просячы хросту да вашых дзяцей, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць іх у веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яны любілі Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Христос? Ці ўсведамляеце? Вы, хростныя, ці гатовы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязкі? Захар і Анна, хрысціянская супольнасць прымае вас з вялікай радасцю. Я ад яе імя пазначаю вас знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста Збаўцы вас пазначаць бацькі і хростныя. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gladzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gladzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalię Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże zawsze miłosierny Ty przez doroczną uroczystość wielkanocną umacniasz wiarę Twojego ludu. Pomnóż łaskę, której udzieliłaś, abyśmy wszyscy głębiej pojęli,
jak wielki jest chrzest, przez który zostaliśmy oczyszczeni, jak potężny jest duch, przez którego zostaliśmy odrodzeni i jak cenna jest krew, przez którą zostaliśmy odkupieni. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги Дзеяў апостолаў. Браты заставаліся вернымі вучэнню апостолаў і супольнасцю, ламанню хлеба і малітвам. І быў страх у кожнай душы, і шмат цудаў і знакаў чынілі апостолы. Усе ж вернікі былі разам, і ўсё ў іх было супольнае. І прадавалі набытак свой і маёмасць, і дзялілі паміж усімі, хто меў патрэбу. Штодня былі разам у святыні, і ламаючы дома хлеб, яны спажывалі ежу ў радасці і прастаце сэрца, праслаўляючы Бога і маючы прыхільнасць усяго народа. А Пан штодня далучаў да іх тых, хто збаўляўся. Гэта Слова Божае. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Niech dom Izraela głosi Jego łaska na wieki. Niech dom Arona głosi Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą Jego łaska na wieki. Dziękujcie Panu, bo jest abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych, prawica Pańska moc okazała. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny. Читання першого послання святого апостола Петра. Благословлений Бог і Отець Пана нашого Єсуса Христа, який праз великую милосердность свою одрадил нас до живой надеи праз воскресения Иисуса Христа з мертвых, до спадщины незнищальной, беззаганной и неувядальной, якая захована на небесах для вас, умацованных у силе Божией праз веру для збавлення, готового объявиться у апошні час. Гэтаму радуйцеся, нават калі цяпер і давядзецца трохі пасумаваць падчас розных выпрабаванняў, каб правераная ваша вера аказалася нашмат каштоўнейшай за тленнае золата,
якое выпрабоўваюць агнём, на славу і хвалу і пашану падчас аб'яўлення Езуса Хрыста. Хоць вы не бачылі, любіце Яго, і хоць цяпер не бачыце Яго, верыце ў Яго, весяліцеся радасцю невыказнаю і найслаўнейшаю, дасягаючы мэты веры вашай, збаўлення душ. Гэта Слово Божие. Dzięki. Niech święto radosne paschalnej ofiary składają jej wierni uwielbień swych dary. Odkupił swe owce, baranek bez skazy, pojednał nas z Ojcem i zmył grzechów zmazy. Śmierć zwarła się życiem i w boju o dziwy, choć poległ wódz życia, króluje dziś żywy. Maryjo, ty powiedz, coś w drodze widziała, jam zmartwychwstalego, blask chwały ujrzała. Żywego już Pana widziałam grób pusty i świadków anielskich, i odzież, i chusty. Zmartwychwstał już Chrystus, Pan mój i nadzieja, a miejscem spotkania będzie Galileja. Wiemy, że zmartwychwstał, że ten cud prawdziwy. O Królu zwycięzco, bądź nam miłościwy. Alleluja, alleluja, alleluja. Uwierzyłeś, Tomaszu, bo mnie ujrzałeś. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Chwała Tobie, Panie. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Тамаш, адзін з 12, называны Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў, і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў, і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». І праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, прыйшоў Езус,
стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым кажа Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку твою і укладзі ў бок мой. І не будзь няверуючым, але веруючым». Тамаш, адказваючы, сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус кажа яму: «Ты паверыў, Тамаш, таму, што убачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не ўбачыў, а паверыў». Шмат іншых цудаў, пра якія не напісана ў гэтай кнізе, учыніў Езус перад вучнямі сваімі. Гэтае ж напісана, каб вы паверылі, што Езус ёсць Месія, Сын Божы, і каб веруючы вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие братья и сестры, сегодня другая великодная неделя. Ну и так можно было б поглядеть и сказать, ну и вось и пройшоў гэты вялік дзень, правда? Быў, адзначылі, і хутка мінуў, і далей зноў тое простае жыццё, да якога мы вернемся. Але, мои дорогие, разуменне Касцёла, а напэўна, разуменне Бога, гэта не павінна быць так. І сённяшняя нядзеля мы перажываем, маем літургію слова. І ў першым чытанні мы пачулі менавіта пра жыццё апосталаў, пасля уваскрашэння. Яны ўсе былі разам, усё ў іх было супольнае, прадавалі свае набыткі, маёмасць, дзялілі між сабой для ўсіх, хто меў патрэбу. Можна, напэўна, захапляцца гэтым спосабам жыцця. Некаторыя людзі прагнуць і мараць, што мы некалі вернемся да такога спосабу жыцця, але хіба не вернемся. Вось трэба рэальнасці глядзець у вочы, таму што, гісторыя яна нам паказвае пэўныя аспекты нашага жыцця, на якіх мы павінны вучыцца, але немагчыма перажыць той самы момант два разы. Людзі, якія жылі тады, якія перажывалі так уваскрашэнне Христовае, напэўна, можна сказаць, што яны былі такімі хутка веруючымі. Яны, можа, не зусім да канца разумелі гэтыя абяцанні Езуса Хрыста, і дзесьці, напэўна, ў душы іх здавалася, што вось-вось гэты другі прыход, пра які Езус Христос сказаў, бо ён казаў, правда, яшчэ не ўспееце там дайсці некуды, зноў убачыце мяне, зноў прыйдзе Сын чалавечы. І яны, натхнёныя духам уваскрашэння, напэўна, верылі ў гэта і думалі, што вось-вось гэта зараз здарыцца. Але гэта не здарылася вось-вось. І гэтае абяцанне мела крыху іншы сэнс. І таму, напэўна, да такіх формаў жыцця мы не звернемся. Але, напэўна, сённяшняя літургія слова таксама нас нечаму навучае. Навучае на таму, мои дорогие, што немагчыма прамінуць і што трэба заўважыць, што жыццё апосталаў змянілася пасля ўваскрашэння Езуса Хрыста. Гэтае ўваскрашэнне мела ўплыў на іх жыццё. Па іх жыццю было бачна, што Езус Христос уваскрос. І, мои дорогие, і менавіта гэта тая думка, якую кожны сёння павінен узяць сабе. Бо калі Езус Христос уваскрос, сёння другая нядзеля, заўтра трэцяя, і па нашым жыццю гэтага не відаць, то штосьці якосці, гдзесьці мы там міма хрысціянства. Не ў нас хіба тады уваскрос. Гдзесьці там, напэўна, але не ў нашым жыцці. Мои дорогие, гэтае чытанне як бы нам кажа, што фактычна
не может быть такого, ну давайте назовем якогось такого бессимптомного христианства, да? Слово такое, правда, тут этой хваробы недавно так, низу пару годов, правда, хтось там хварэў с симптомами, хтось бессимптомно, да? Что это значит? А это значит, что хвароба яна ёсць у человеку, правда, але аб'яваў ніякай нема. И вот такое бессимптомное христианство. Христианство у человеку ёсць, а аб'яваў гэтага хрысціянства ў жыцці няма. Не можна быць такім хрысціянінам. Мае дарагія, разумееце, і тут справа нават не ў тым, правда, гэтага праяўлення да гэтых паходаў у касцёл мы яшчэ крыху дайдзем, але заўважце, ну, Христос уваскрос, але ну, чалавек як прожыў, так працягваў. Я памятаю, была такая сітуацыя, на споведи человек споведается, спомню, каже, ну, ошуковую людей. Ну, там то все. Я говорю, ну, то больше не треба ошуковывать. Он каже, ну, прожекцент, так у меня работа такая. Я говорю, кто ж тебя заставлял на эту работу идти? Разумеете? Альбо приходит человек, каже, прожекцент, тут такое хорошее предложение поступило до працы, ну, але куды? Колл-центр. Я говорю, и что ты там будешь робить? Ну, вот буду обзванивать там. Ага, кажу, у лепшым выпадку вы будете продавать якісьці посуд за невядома якія грошы. Калі чалавек, прыйшоўшы да хаты, потым будзе, о, пратразвеў, бачу, боже мой, за сколькі грошы 3 каструлі купіў. А ну, давай назад. Ну, каструлі там, што там толькі не прадавалі. Матрасы, не матрасы. А ну, давай назад. А ў горшым выпадку, кажу, ты будзеш тым чалавекам, который будзе ашукоўваць людзей. Вось. І гэта, можа, такія яскравыя прыклады, але ёсць яшчэ і другія прыклады, напрыклад. Ну, можна быць такім, правда, ці можна быць такім хрысціянінам, калі чалавек, правда, прыходзіць да касцёла ў нядзелю, працадаўца, прыватны бізнес, а ў яго людзі ў Пасху, напрыклад, працуюць. Магазины пустыя стаяць, правда? Людзі ў хаце, а що ти себе думав? Давай работай. Ну, бо ж гэта, я ж, разумееце, гэта ж трагедыя, калі мы один дзень не папрацуем, правда, это ж прыбыль уйдет, разумееце? Альбо якіясьці такія умовы, ну, скажем, так, каб чалавек толькі-толькі балансіраваў, не? Гэта таксама моманты, пра якія мы вельмі рэдка разважаем, правда? Найчасцей у нас хрысціянства это, ну, да касцёла схадзіць, не? Вось. Але вось такія вось моманты, правда? Быццё хрысціянінам. Ці гэта ўплывае якосці на нашае жыццё? Ці тое, што Езус Христос уваскрос, відно па нашым жыцці? Ці тыя людзі, которые, напрыклад, на мяне працуюць, як на чалавека, у якого прыватны бізнес. Ці яны это адчулі, што ў маім жыцці Христос уваскрос, гляньце. Ці, можа, яны гэтага зусім не пачулі. А зноў ж такі, другая справа, я разумею, што, і мы ўсе дакладна разумеем, што колькасць людзей, якая сёння ў касцёле, правда, якая была тыдзень таму, яна крыху розная. І я разумею, што я гавару да тых, хто ўсё ж такі прыйшоў на другую нядзелю, правда? Это не один раз у год, а, напэўна, нечаму прыйшлі. Мае дарагія, а ці па нашаму жыццю? І тут можна сказаць, а што змянілася, правда? Ну, бо да касцёла там мы хадзілі, зноў ж такі. Ці паўплывала гэта на нашае жыццё? Я маю на ўвазе вось гэтае штодзённае у адносінах з бліжнімі. Ці паўплывала ў васкрашэнне на гэтае жыццё? Ці яно скончыцца так хутка, як Актава? І застанецца, правда, зноў ж такі ў гэтых такіх, ну, больш такіх рытуальных формах. Раз. Гэта пытанне, мае дарагія. Вядома, я яшчэ раз паўтору, вядома, што сёння не будзе так, як было даўней, бо другая эпоха, другія людзі, другое разуменне. Увогуле, яшчэ раз паўтору, немагчыма вярнуць тое, што гістарычна было, гэта утопія. Таму што кожны раз, як нешта адбылося, змяніўся чалавек, змянілася мышленне, змяніліся погляды.
Немагчыма 2 разы ў тую самую раку ўвайсці. Там змяняецца вада. Таму, але ці змяняецца з гэтым нашае жыццё. І гэта першая думка. Другая думка, мае дарагія, гэта Евангелие. Евангелие, у якім, зноў ж такі, у кантэксце гэтага мінаючага ўваскрашэння, правда? І вось гэтыя 8 дзён прашлі, Езус прыходзіць, і там ёсць Тамаш. Тамаш, які казаў, не паверыў, не паверыў. І зноў ж такі мог бы Езус разважаць у тым кантэксце, як ён у сваёй публічнай дзейнасці казаў, хто мае вушы да слухання, той няхай слухае, хто паверыў твоё шчасце, не паверыў не. Але не, яму залежыць на гэтаму чалавеку. Ён праз 8 дзён прыходзіць і кажа, не паверыў, на, улажы, усунь, дакраніся, зрабі, што хочаш, але павер. Заўважце, Богу залежыць на тым, каб мы паверылі. Праз 8, праз 10, праз 20 дзён, праз год, праз 5, але каб мы паверылі. І заканчэнне Евангелія гучыць як, каб вы мелі жыццё ў імя Ягонае. Богу залежыць, каб дзеля ў гэта ўваскрашэнне мы мелі гэтае жыццё. Каб гэтае ўваскрашэнне не прашло як чарговы, сезонны празднік. Каб яно ўсё ж такі паўплывала, каб мы паверылі, каб мы дакрануліся. Каб гэта увайшло ў нашае жыццё. Каб яно гэтае ўваскрашэнне перамяніла нашае жыццё. Больш таго, сёння Касцёл дае нам яшчэ адзін матыў, правда, да гэтага разумення, перажывання, таму што сённяшняя нядзеля – это нядзеля Божай міласэрнасці. Правда, на нашых землях, у нашай парафіі, правда, мы тэрытарыяльна звязаныя ўвогуле з з'яўленнем гэтага свята, бо, правда, і благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, і святая сястра Фаўстына, гэта тэрытарыяльна вельмі блізка, гэта тут можна сказаць. І міласэрнасць Божая, у якой Бог, можна сказаць, змяняе правіла гульні. Ён кажа пра сваю справядлівасць, але кажа, так, справядлівасць, але гэтая справядлівасць назначаная любоўю. Справядлівасць так, але любоў значна вышэйшая. Любоў, злучаная за справядлівасцю, гэта будзе міласэрнасць, у якой, калі так можна сказаць, любоў ўсё ж такі перамагае. Таму што на сённяшні дзень чалавеку дастаткова папрасіць Бога. Мае дарагія, вельмі часта спатыкаюся з такім момантам, калі чалавек прыходзіць на споведь, якаясь там, правда, сур'ёзная споведь, таму што ёсць сур'ёзныя пытанні, вось. Даўжэй часам з чалавекам размаўляеш, потым такі, і пакуту. Якую ж задаць пакуту, правда? І ёсць разуменне, што чалавек многія рэчы пераасэнсаваў у сваім жыцці, што вось гэтае навяртанне, яно ўжо адбылося. І даецца якаясьці пакута, звыклая пакута. І чалавек, чаму так мала? Я ж тут награшыў, пане, так мне ж Бог не прабачыць за такую пакуту, прожа ксендза, што вы робіце? Я тут паўгода з думкамі збіраўся, да споведзі збіраўся, каб прыйсці, і тут ад душы ўсё расказаў, а вы мне тры разы здровасць Марыя. Вы што? Вы хочаце ўсё сапсаваць? Бог не прабачыць. Мае дарагія, у тым-то і сэнс, што прабачыць. У тым сэнс міласэрнасці Божай. Што Бог гатоў прабачаць. Нават тады, калі наша людская справядлівасць казала бы, што трэба зрабіць іначай. Заўважце, міласэрнасць, яна, можна сказаць, адмяняе гэтую людскую справядлівасць. Людскую справядлівасць, якая вельмі часта поўная злосці, помсты, правда, якойсьці такой ярасці ў устанаўленні гэтай справядлівасці. Не, Бог кажа крыху іначай. Крыху іначай. Бог кажа, што ў гэтым павінна быць на першым месцы любоў. Любоў, якая прабачае. Любоў, якая значна вышэй злосці, помсты, ненавісці. І так, гэта ў хрысціянстве вельмі проста, дастаткова папрасіць.
дастаткова папрасіць, але з шчырым сэрцам. Гэта не той момант, у якім можна Бога крыху так падмануць, правда? Бо я папрашу, але я такі ўсё ж такі. Не трэба рабіць з Бога жарты. Не трэба рабіць з Бога клоуна, бо гэта дрэнна зазвычай скончыцца ў жыцці. І Бог сёння хоча нам з'явіцца як не толькі той, каму залежыць, але яшчэ выходзіць са сваім міласэрнай любоўю. Бог, які гатоў любіць і прабачаць. І гэта таксама настаўленне і прыклад для кожнага з нас – любіць і прабачаць. Чамусьці у гэтую нядзелю заўсёды ўспамінаецца іншы момант Святого Пісання, калі Пётр спрашивае, колькі разоў я павінен прабачыць? Чи аж 7 разоў? Бог, не 7, а 77. Давайте так разберемся. 7 разоў прабачыць, не? Да на вторы ўжо чалавек. Слухай, раз, два. На трэці то ўжо усе до свідання, правда? Пра 7, 77. А Бог заўсёды гатоў. Заўсёды гатоў гэта рабіць. Заўсёды да той пары, пакуль чалавек хоча гэтага прабачэння, пакуль ён звяртаецца, таму што Богу настолькі залежыць на кожным з нас. І калі мы гэтага не зразумелі у нядзелю ў васкрашэння, таму што ён аддаў сваё жыццё, што яму залежыць на нас, то ён сёння прыходзіць і кажа, не зразумеў, то укладай свае пальцы у мае раны, у мой бок. Рабі, што хочаш, але павер мне, што мне залежыць на тое, каб ты меў жыццё у імя маё. Мае дарагія, таму няхай гэтая нядзеля навучыць нас імкнуцца да гэтага жыцця. Няхай яна будзе той нядзеляй, у якой мы не развітаемся з Велікаднем, не развітаемся з уваскрашэннем Хрыста, а заберем яго ў нашае штодзённае жыццё, каб свет, які глядзіць на кожнага з нас, бачыў, што Христос уваскрос. Амен. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтых дзяцей, якія прымуць ласку хросту да іх бацькоў, хростных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у цудоўнай таямніцы Тваёй смерці з мёртвых паўстання Ты праз хрост адрадзіў гэтых дзяцей і далучыў іх да святога касцёла. Цябе просім. Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў іх вернымі вучнямі і сведкамі Твайго Евангелія. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў іх да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтых дзяцей добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў іх сем'і ў Тваёй любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх нас, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку святога хросту. Цябе просім. Молімся за ўсіх хрысціянаў, якія праз хрост сталі адным целам, каб Ты заўсёды захоўваў іх у адзінстве веры і любові. Цябе просім. Молімся, каб увесь свет Ты абараніў ад пажару, голаду, вайны і заразы. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысціцелю, святы Юзефе, святыя Пётра і Паўле, святы Захар, маліся. Святая Ганна, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён прагнаў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты вызваліў гэтых дзяцей ад перашароднага граху і ўчыніў іх святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага.
Найласкавейшы Ойча, Ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала Табе навекі. Хвала Табе навекі. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога ўліў нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім супакоі. Божа, Ты выбіраеш ахрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Хрыста, Твайго Сына. Хвала Табе навекі. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваім слугам Захару і Ганне, якіх у веры касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яны мелі жыццё вечнае. Праз Хрыста Пана нашага. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесеныя вамі дзеці атрымаюць як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць іх у веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашых дзецях. Калі ж вы кіраваныя сваёй верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымаюць хрост вашыя дзеці. Пытаюся кожнага з вас: ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Ці верыш у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў вас крос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, у воскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Бацькі і хросныя, ці хочаце вы, каб Захар і Анна прынялі хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў вас ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае вас хрызмам збаўлення, каб вы, далучаныя да яго народа, прабывалі ў Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Захар і Анна,
Вы сталі новым стварэннем і апрануліся ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для вас знакам годнасці дзяцей Божых. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясіце незабруджанае ў жыццё вечнае. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашыя дзеці, асветленыя Хрыстом, заўсёды паводзілі сябе як дзеці святла і, трываючы ў веры, маглі выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, ў Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Chwalcie Pana, bo jest dobry. Chwalcie Pana nad panami. Chwalcie Boga nad bogami. Alleluja, alleluja. Bóg miłosierdzie Jego na wieki. Dziękujmy Bogu za miłość Jego. Bo miłosierdzie Jego na wieki. Dziękujmy Bogu za miłość Jego. On sam cudów tych dokona, on Mądrości nieba stworzył, on rozpostarł ziemię wokół. Alleluja, alleluja. Bo miłosierdzie Jego na wieki. Dziękujmy Bogu za miłość Jego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij dary swojego ludu i nowochrzczonych i spraw, aby wszyscy, którzy otrzymali nowe życie, przez wyznanie wiary chrzest święty osiągnęli wieczne szczęście. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. i z duchem Twoim. W
Górę serca. Wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę ugodne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym dniu uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On bowiem jest prawdziwym barankiem, który zgładził grzechy świata. On przez swoją śmierć zniweczył śmierć naszą, zmartwychwstając, przywrócił nam życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale nieustannie wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy święty dzień zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełniać to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając, Boże, zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy po usileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostolami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, ze świętym Antoniem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół,
pielgrzymujący na ziemi, więc Twojego sługę, naszego papieża Leona, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Pamiętaj, Boże, o tych, których odrodziłeś z wody i Ducha Świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy w Twojej łaski stoją przed Tobą. W miłosierdziu swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci, rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa naszych zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzasz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu, bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie ozdrowiona dusza moja. Wesoły nam dzień dziś nastał, którego znamy.
nad nędznymi się zlitował. Alleluja, alleluja, alleluja. Do trzeciego dnia tam mieszkał Ojcze Święty, tam pocieszał. Potem iść za sobą kazał. Alleluja, alleluja, alleluja. Którzy w otchłaniach mieszkali, płaczliwie tam zawolali, gdy Zbawiciela ujrzeli. Alleluja, alleluja, alleluja. Nasze plany i nadzieje coś niweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i opiece czulej duszę moją miej. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czulej duszę moją miej. ufność Miłosierdzie Boże zapewnienie daje nam, że w godzinę naszej śmierci przyjdzie Jezus po nas sam. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby zwątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czulej duszę moją miej. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czulej duszę moją miej.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, spraw, aby działanie wielkanocnego sakramentu, któryśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach przez Chrystusa, Pana naszego. Послухаем парафіяльныя аб'явы. Мы, дорогие, сегодня неделя Божьей милосердности. Молимся в этот день традиционно об милосердность Божию для нас и для всего свету. На гэтым тыдні ў панядзелак, 13 красавіка, прыпадае 35-я гадавіна заснавання Гродзенскай дыяцэзіі. Быў гэта 1991 год, была заснаваная святым айцом Янам Паўлам II. У гэты дзень пастараемся памятаць у нашых малітвах, помолиться за нашего пастора, біскупа Владимира, за Божий народ Гродзенской дыяцезы, это значит за нас самих. У чацверг традыцыйна святая гадзіна ад 23:00 до паўначы. У наступную нядзелю святая імша ў капліцы ў Маствілішках. Сёння святая імша ў капліцы ў Палянах. Я тую нядзелю просто забыў аб'явіць, але яна сёння там будзе. Дзякуем вам за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла, утрымання нашай парафіі. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Хацеў бы шчыра павіншаваць таксама бацькоў, хросных, новаахрышчаных членаў каталіцкага касцёла і ашмянскай парафіі. Это першае ваше? У вас тоже першае? Ну не останавливайтесь на достигнутом. Потому что треба, каб парафія больше остановилась, а то у нас пахаронаў больше, чым хростаў. Жадаю добрага давацца, жадаю таксама мужнасці, менавіта ў выкананні тых абавязкаў, якія прынялі сёння на сябе, каб вы давалі сваім дзецям добры прыклад хрысціянскай веры. Мои дарагія, яшчэ, можа, троху пры аказы хацеў бы пахваліць бацькоў, якія прынеслі дзіцё пахрысціць у нядзельку. Таму што менавіта згодна з прадпісаннямі касцёла так яно і павінна быць. У нядзелю на галоўнай, на ўрачыстай імшы адбываецца хрост, таму што гэта урачысты ўваход у супольнасць касцёла. Але, на жаль, у нас большасць бацькоў выбіраюць, правда, суботку. А знаеце, чаму суботку, да? Я таксама знаю. Таму малацы. На мінулым тыдні да Пана адышлі ў вечнасць нашыя парафіяны. Крысціна Гіруць, 84 гады, Васілій Лопух, 59 гадоў, Ірына Суровец, 85 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць Пане. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. По Твоje obrony uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj. Праз хвіліну будзе Божае благословление, а пасля благословления яшчэ помолимся актам аддання себе Божьей милосердности и коронкой до Божьей милосердности, потому что мы сегодня переживаем неделю милосердности. Ну, так шчыра кажучы, калі не сегодня, то калі. Прыміце Божие благословление. Пан з вами. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Alleluja, Alleluja. Bogu niech będą dzięki, Alleluja, Alleluja. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu.
О наимилосерднейший Езу, Твоя добрыня бясконцая, а скарбы ласкаў незлічоныя. Давяраю безмежна Твою милосерднасці, якая над усімі Твоімі справамі. Аддаюся Табе цалкам і безумоўна, каб такім чынам мог жыць і імкнуцца да хрысціянскай дасканаласці. Прагну пашыраць Твою милосерднасць праз выкананне спраў милосерднасці як у адносінах да душы, так і цела, асабліва стараючыся аб навяртанні грэшнікаў, несучы суцяшэння тым, хто патрабуе дапамогі хворым і засмучаным. Сцеражы мяне, о Езу, як Твою ўласнасць і хвалу. Хоць часам дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, у той жа час маю безмежны давер да Тваёй милосерднасці. Учыні, каб усе людзі спазналі бясконцую глыбіню Тваёй милосерднасці, давяралі ёй і праслаўлялі яе навекі. Амен. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dziś i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Pąckim Pilatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, stąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, stąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki,
dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki, dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. O krwi i woda, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie. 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 W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Prowadź nas, Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Prowadź nas, Duchu prawdy, drogami miłosierdzia. Ukaż w krzyżu Chrystusa, grzech przez nas popełniony, w żalu i
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.